Каханыя пілігрымы, дарагія браты і сёстры, усе тыя духоўныя пілігрымы, хто з намі злучаецца праз гэтую трансляцыю. Распачынаючы нашае духоўнае вандраванне, хочам сёння перш за ўсё пахіліцца над тэмаю, якая запісаная на нашых гэтых бейджыках. Тэмай пілігрымкі з'яўляецца сказ, які пачуў калісьці святы Францішак: «Ідзі і адбудуй касцёл мой». Звярніце ўвагу, што на нашых бейджыках вышэй стаіць нашае імя. І сёння хочам вельмі асабіста прачытаць гэты заклік. Сергей, Марына, Маша, Аня, Анжела, Віктар, ідзі і адбудуй касцёл мой. Бог кліча па імені. Гэта сённяшні тэма для разважанняў. Вядома, у гэтым годзе мы дзякуем Богу за жыццё святога Францішка. Успамінаем яго, хочам таксама, як ён быць святым. І хтосьці можа сказаць: ну так, калісьці быў такі чалавек, яго паклікаў пан Бог, яму нешта важнае сказаў, і ён нешта важнае зрабіў у касцёле. А я? Хто я такі? Кожнае аднаўленне касцёла, якое мы хочам здзяйсняць, яно пачынаецца з сустрэчы чалавека з Богам. Калі мы хочам пераняцца гэтым заклікам «Ідзі і адбудуй касцёл мой», то трэба, каб кожны з нас пачуў гэтыя словы асабіста. Бог не кажа гэтыя словы да ўсіх. Бог кажа іх да кожнага з нас. І кожны з нас тыя самыя словы хоча адчытаць вельмі асабіста па-свойму, каб зразумець, што менавіта мяне Бог кліча, мяне Бог запрашае. Сёння мы распачынаем гэтае нашае духоўнае практыкаванне менавіта пад дэвізам «Ідзі і адбудуй мой касцёл». Гэтыя словы Езус скіраваў да святога Францішка Асіскага, калі той маліўся перад крыжам у паўразбураным касцёле Сан-Дэм'яна. Спачатку Францішак зразумеў гэтыя словы вельмі літаральна, пачаў аднаўляць сцены старой святыні. Але паступова ён адкрыў, што Хрыстус кліча яго да значна большага, да аднаўлення веры, любові і святасці ў касцёле. «Ідзі і адбудуй мой касцёл». Кожны дзень мы будзем чуць гэтыя словы, которые Бог кажа кожнаму з нас. Хочам таксама зразумець, так як святы Францішак, што Бог нас заахвочвае не для таго, каб мы будавалі ці адбудоўвалі нашыя храмы, касцёлы, святыні матэрыяльныя, але перш за ўсё да аднаўлення веры, любові і святасці ў касцёле. Сёння гэты заклік гучыць вельмі гучна ў нашай пілігрымцы. Калі мы чуем пра крызісы ў касцёле, пра недахоп пакліканняў, пра абыякавасць людзей да веры, лёгка падумаць, што праблема заўсёды знаходзіцца дзесьці звонку. Гэта ўсё праз іншых. Але Бог пачынае аднаўляць не структуры, але менавіта пачынае аднаўляць людскія сэрцы, каб зрабіць парадак, каб вярнуць еднасць, каб вярнуць святасць. Богу не патрэбныя будынкі, Богу не патрэбныя душпастырскія праграмы, Ён патрабуе нашае сэрца. Гэтыя словы сёння хочам пачуць. «Ідзі і аднаві мой касцёл» — гэта значыць увайдзі ў глыбіню свайго сэрца. Бо касцёл Божы — гэта мы. Гэта нашыя сэрцы, которые калісьці прынеслі нашыя бацькі да Бога, каб пахрысціць, каб яны сталі святыняю Духа Святога. І гэтыя сэрцы для нас з'яўляюцца заданнем, адказнасцю перад Богам, каб яны заўсёды былі поўныя святасці, асвячальнай ласкі, і менавіта такім чынам вялі нас да спаткання з Хрыстом. Трэба звярнуць увагу, і пра гэта кажа нам Святое Пісанне, што ў гэтым, ці ў кожным закліку, Бог заўсёды робіць першы крок. Нам не трэба шукаць, не трэба нешта выдумваць, але трэба адкрыць вушы нашых сэрцаў. Адкрыць вушы нашых сэрцаў. На пачатку мы пачулі фрагмент Евангелля, які гаварыў пра пакліканне першых вучняў. Яны пачулі словы Хрыста, который запрашае іх. Гэтае запрашэнне не было непасрэдным «ідзі за мной».
Іншыя евангелісты менавіта так апісваюць, што прыходзіць Езус, глядзіць у вочы, кажа: «Ідзі за мной». Устае чалавек і ідзе. Але тое, што мы пачулі, яно зусім інакш было. Езус папрасіў Сымона, каб увайсці ў човен. І калі зразумеў праблему Сымона, што ён рыбак, который нічога не злавіў, кажа: «Выплыві на глыбіню, закінь сеткі і ўбачыш, што станецца, калі паслухаеш, калі пачуеш маё слова». Сымон – гэта добры рыбак. Ён ведае, што лавіць трэба ноччу, што днём нічога не зловіш. І што лавіць трэба пры беразе, не на глыбіні. А Езус кажа ўсё наадварот. Удзень, на глыбіню, закінь сеткі. І па-людску кажацца, што Езус хоча апазорыць Сымона. Калі ён паслухаецца, то ж усе скажуць, што ты робіш. Гэта вельмі непаважна. Ты ж ведаеш, як і калі трэба лавіць рыбу. Але паслухмяны Сымон адважваецца пачуць Божае слова і зрабіць менавіта так, як кажа Пан Бог. І вось цуд. Напаўняюцца сеткі рыбаю. Ён не разумее, што адбываецца, але адчувае адно і кажа: «Адыдзі, пане, бо я чалавек грэшны, я не варты. Не для мяне гэта». Можа, і мы таксама падчас гэтага вандравання будзем менавіта так. Калі ўбачым, якія цуды робіць Бог у нашым жыцці, адгаворвацца, казаць: «Пане Божа, не, я не варты, недастойны тваёй ласкі». Але хочам чуць словы Хрыста, который кажа: «Ідзі за мной, будзеш цяпер рыбаком людзей». І адказ быў вельмі просты. Вучні, Езус і яго супольнікі пакінулі ўсё і пайшлі за Хрыстом. Бог заўсёды робіць першы крок. Нам часамі падаецца, што гэта мы выбралі Пана Бога. Таму што ў пабожнай сям'і ўзрасталі, і цяпер так трэба, ходзім да касцёла, мы выбралі Пана Бога, бо пашлі ў пілігрымку, канешне, гэта ж мы зрабілі аддалжэнне Богу. Не, Бог нас сюды паклікаў. Разам з Марыяй будзем вучыцца вялікай пакоры. Бог зрабіў першы крок. Ён нас паклікаў. Ён зрабіў такія абставіны, каб пілігрымка была, каб мы тут сёння знайшліся, каб мы слухалі гэтае слово. Ці я разумею гэта так? Ці я чую? Ці я вучуся пакоры, которая вядзе мяне да таго, каб Богу адказаць так? Богу заўсёды трэба адказваць так. У першай кнізе Самуіла чытаем пра гісторыю хлопчыка, которага звалі менавіта Самуіл. Памятаем, што ўжо даўно Бог не прамаўляў праз прарокаў. Самуіл служыць пры святары Гелі. І вось пры святыні. І вось аднойчы, калі пашоў спаць, Самуіл чуе словы, которые Бог кліча да яго: «Самуіл, Самуіл». Ён устае, ідзе да свайго настаўніка, кажа: «Пане, ты клікаў мяне, што ты хочаш?» Кажа: «Я цябе не клікаў, ідзі далей спаць». Паўтараецца другі і трэці раз, і толькі тады старэйшы святар разумее, гэта Бог яго кліча па імені. І кажа яму: «Калі наступны раз пачуеш, што нехта кліча цябе па імені, скажы так: «Гавары, пане, бо слуга твой слухае». Тут што павінна адбыцца падчас пілігрымкі? Менавіта з аднаго боку хочам пачуць Слова Божае. У розных сітуацыях, у розных абставінах, у розных акалічнасцях. Ці гэта праз вусны святара, праз вусны другога чалавека, а можа часамі праз нейкія абставіны, праз нейкія сітуацыі Бог у розны спосаб прамаўляе. Але гэта важна, каб пачуць, каб не закрываць свайго сэрца. Не заўсёды зразумеем, што гэта Бог, што гэта ад Бога. Трэба цярпліва чакаць і услухоўвацца. Самуіл не адразу гэта зразумеў, але патрэбны быў гэты дарадчык, святар Гелі. Падобна адбываецца з намі, няхай Бог паслужыцца сэрцамі, гэтымі абставінамі, каб прамовіць да кожнага з нас. Бог гаворыць праз розныя падзеі жыцця, праз святое пісанне, праз сумленне, праз людзей, якія ставіць на жыццёвым шляху. Гэта тыя людзі, з которымі мы ствараем адну сям'ю Божых пілігрымаў, которые цяпер крочым да Маці Божай. Праблема не ў тым, што Бог маўчыць. Праблема ў тым, што мы часта не слухаем. На гэта сёння звярнем увагу. Як я слухаю? Ці я хачу пачуць гэты голас? Ці я веру, што Бог да мяне прамаўляе? Часамі зноў ж вяртаемся да Францішка, калі чуем пра святых, завідуем ім. Ну так,
Ён быў асаблівы, выбраны, але калі Бог гаварыў пра Францішка, ён быў яшчэ не святы, далёка не святы. Ён шукаў свайго паклікання. Ён прыходзіў у гэты касцёл маліцца, і ён не ведаў, што рабіць далей, але ведаў, што тое даўнейшае грэшнае жыццё ўжо не для яго. І Бог кажа: ідзі і адбудуй мой касцёл. І ён пачуў гэтыя словы. Праблема не ў тым, што Бог маўчыць, праблема ў тым, што мы часта не слухаем. Мы жывем у свеце вялікага шуму. Маем цяпер, звярніце ўвагу, параўнанне. Ціхенька, спакойненька сядзім на гэтых, можна сказаць, могілках каля царквы, а там аўтастрада, шум. І це так адбываецца ў гарадах нашых, там, дзе мы кожны дзень прабываем. Нас атачаюць тэлефон, інтэрнэт, сацыяльныя сеткі, тысячы паведамленняў, інфармацый, важных, патрэбных, неважных. І ўсё гэта стварае той шум, который забірае нам магчымасць, каб пагаварыць з Богам. Час пілігрымкі — гэта час такой свабоды ад гэтага шуму. Знешняга, бо за хвіліну павернем і пойдзем сапраўды такой дарогай там, дзе будзе больш цішыні. Больш такой жывой прасторы, будуць птушкі спяваць, будуць збожжа. Ці в маім жыцці знаходжу час, месца, каб мяне дакрануўся Божы голас. Бог не працуе з масамі. Важным з'яўляецца тое, што Бог кожнага кліча вельмі асабіста, індывідуальна. Бог, можна сказаць, працуе з асобамі, канкрэтнымі асобамі. У Евангеліі мы бачым, што Езус кліча кожнага асабіста. Пятра, Андрэя, Якава, Яна, Мацвея, Марыю Магдалену і гэтак далей. Ён ведаў іх па імені. Сёння добра верым у гэта і прынимаем, што Бог нас ведае па імені. Ён ведае па імені кожнага з нас. Не існуе чалавека выпадковага для Бога. Не існуе чалавека непатрэбнага. Не існуе чалавека, якому Бог не даверыў бы нейкай місіі. Кожны атрымаў пакліканне, кожны важны і патрэбны перад Богам. І хочам гэта зразумець падчас нашага вандравання, што я таксама важны. Дзе важны? Ідзі і адбудуй мой касцёл. Хачу знайсці сваё месца ў касцёле, бо гэта мой касцёл, і Бог менавіта мяне заклікае. У кожнага розныя пакліканні, конечно, добра разумеем, для некаторых гэта будзе жыццё ў сям'і, сямейнае жыццё, для іншых святарства, для іншых гэта будзе манаскае жыццё, можа яшчэ для кагосьці служэнне хворым, бедным, служэнне моладзі, але ўсе без выключэння пакліканыя да святасці. Гэтага Бог ад нас чакае. Бог нас заклікае, каб мы пашлі за ім і каб давесці нас да святасці. Сама па сабе дарога не мае сэнсу, калі яна не вядзе да некай мэты. Звярніце ўвагу, чым адрозніваецца пілігрым ад валацугі? Валацуга — это як на рускам языке? Бродяга. Мы пілігрымы ці бродягі? Можна пра гэта таксама падумаць, каб ператварыцца з бродягі рэлігійнага ў пілігрыма. Бродяга таксама можа прайсці той сам шлях, што мы прайшлі. У тых самых акалічнасцях хтосьці можа даць паесць, напоіць, адпачне. Пілігрым мае канкрэтную мэту. Бродяга ідзе і не ведае куды, ён жыве з дня ў дзень, а пілігрым ідзе з канкрэтнай мэтай. І нашае зямное жыццё і пакліканне — гэта пілігрымка. Мэтай з'яўляецца святасць, блізкасць, паўната любові да Пана Бога. І кожны наш дзень, кожны наш крок павінен весці нас да Пана Бога. Гэтага мы вучымся ўсё нашае жыццё. І гэтую святасць мы здабываем таксама ўсё нашае жыццё. Гэта не так, што адзін момант. Святы Францішак не стаў святым у адначассі, у адной хвіліне, у адной секундзе. Не. Усім сваім жыццём пасля навяртання ён кожны дзень пацвярджаў, што ідзе і крочыць да святасці, маючы перад сабою гэтую мэту. Святы Францішак, ён вучыць нас слухаць. Францішак доўгі час шукаў шчасця ў зямных рэчах. Некалькі слоў пра жыццё святого Францішка заўтра отец Александр будзе прамаўляць. Ён францішканец, ён сын духоўны святого Францішка, і таму яму лягчэй будзе расказаць пра Францішка. Але нарадзіўся ў сям'і багатага купца, ну і такім быў вельмі файным чалавекам, ужываў сваё жыццё, меў усё пад дастаткам. І ён таксама, калі ўжо не меў што рабіць сваім багаццем, вырашыў, што хоча быць таксама
таким жаўнерам, ваявалі гарады розныя там у Італіі, і ён пайшоў на вайну, яго горад якраз яго войска прайграла, а потым таксама доўгі час хварэў, і гэта прынесло яму магчымасць, каб сапраўды задумацца над сваім жыццём. Так як далей я жыў, гэта не для мяне, гэта не дае мне шчасця, не. Трэба нешта мяняць у сваім жыцці, але я не ведаю як. Ён на пачатку, конечно, марыў пра славу, багацця, а аднак сэрца яго было пустым. Па-людску, можна сказаць, меў усё, што б толькі не папрасіў, што б толькі не захацеў. Толькі калі ён пачаў шукаць Бога, толькі тады ён змяніўся. Пачуў голас Божы, калі пачаў шукаць Пана Бога. Калі падумаў, што тое, што я маю, яно не прыносіць шчасця. Усе мы добра жывем, маем добра. Маем дамы свае, маем што есці, маем таксама працы. Можа, часамі наракаем, гэта наша натура, што могла б быць заўсёды лепей, але маем вельмі добра. І часамі тое, што маем, гэтыя багацці, яны засланяюць нам прыняцце Пана Бога. Хочам мы таксама ў пілігрымцы праз нейкі час адчуць сябе беднымі. Звярніце ўвагу, беднымі. Мы нічога не маем, ёсць заплечнік, і мы чакаем, калі хтосьці прынясе вам ваду, прывязе, а можа не прывязе, дапаможа, нешта там дасць, прыйдзем на начлег, ці там нешта будзе. Мы хочам аддаць сваё жыццё ў рукі Пана Бога з давера. Святы Францішак маліўся у касцёле святога Дам'яна і пачуў гэтыя словы: «Францішак, ідзі і адбудуй мой касцёл». І калі ён іх пачуў і прыняў іх да сябе, гэта быў момант перамены жыцця. Адышоў ад таго, што было раней, і пайшоў той дарогай, якую паказаў яму Езус Хрыстус. Усе вялікія справы ў гісторыі касцёла, яны пачынаюцца менавіта з такога моманту. Можа, у нашым жыцці ўжо былі такія моманты, калі мы пачулі, як Бог нас кліча. І хтосьці сапраўды аддаў усё, што меў, і пайшоў жыццём святарскім, манаскім, выбраў некае іншае пакліканне. У большасці з вас вы маладыя, прыгожыя людзі, перад вамі гэтае жыццёвае распазнанне місіі, дарогі, і, напэўна, гэты голас пачуеце. Святы Аўгустын пачаў сваё навяртанне пасля таго, як пачуў канкрэтныя словы: «Вазьмі і чытай». Святая Тэрэса з Калькуты таксама пачула словы «прагну», а святы Ян Павел II пачуў словы «не бойцеся». На пачатку было слова. Так дзейнічае Бог. Прамаўляе сваё слова, і потым гэтае слова, яно павінна ператварыцца ў жыццё. Ад нас залежыць, толькі ад нас. Наколькі мы з аднаго боку пачуем гэтыя словы, але потым наколькі мы дазволім, каб гэтыя словы ў нас сталіся дзейснымі, каб гэтыя словы прынеслі канкрэтны плён у нашым жыцці. Без нас Бог не можа нас зрабіць святымі. Бог стварыў нас без нас, але не можа збавіць нас без нас. Так казалі святыя айцы касцёла. Бог на сілу нікога не зробіць святым. Бог кліча, запрашае, але чакае наш вольны адказ. І толькі адказ поўны любові можа быць сапраўдным супрацоўніцтвам з Панам Богам. Гэтага будзем вучыцца у нашай пілігрымкі. Ніхто вас не застаўляў сюды ісці. Хіба кагосьці хтосьці змусіў? Канешне ж, ніхто не змусіў. Хочаце ісці далей? Сапраўды хочам ісці далей. Не гледзячы на тыя цяжкасці, которые мы ўжо трохи перанеслі, і тыя, которые нас чакаюць. Так і ў жыцці мы хочам ісці дарогай гэтага паклікання, дарогай святасці. Бо любіць не можна змусіць. На заклік Бога заўсёды адказваем так. Ці ўмеем мы слухаць Бога сёння? Гэтае пытанне хочам сабе задаць. Часам нам здаецца, што Бог павінен гаварыць праз надзвычайныя знакі, цуды, аб'яўленне. І гэтага мы чакаем. Ну так, я ведаю, што Бог гаворыць, што Бог прамаўляе, што Бог да кожнага прамаўляе, да мяне прамовіць, і вось чакаю. Чакаю. Анёл з неба павінен прыйсці, гром павінен ударыць. Цяпер не ведаю, што розы тут павінны вырасці. Кожны з нас, можа, часамі уяўляе некія цуды, которым хоча падпарадкаваць волю Пана Бога, але ж не. Бог найчасцей гаворыць ціха. Моваю Бога з'яўляецца цішыня.
моваю Бога з'яўляецца цішыня. Калі мы задаем сабе пытанне, ці ўмею я слухаць Бога сёння, ці ўмеем мы слухаць Бога сёння, то трэба нам таксама адказаць на пытанне, ці мы умеем стварыць цішыню, увайсці ў цішыню, ці мы шукаем цішыні. Прарок Ілля адкрыў Божую прысутнасць не ў землятрусе, не ў агні, але ў ціхім павеве ветру. Так чытаем у першай кнізе валадарства. Таму патрэбная нам цішыня. У часе пілігрымкі таксама, каханыя пілігрымы, паклапаціцеся аб тым, каб была цішыня. Можна прайсці праз усю пілігрымку і сапраўды прагаварыць, прабалбатаць яе. З адным, з другім, з трэцім, пятым, дзесятым. А трэба знайсці цішыню. Ёсць моманты, калі мы разам супольна молімся, калі сапраўды гучна, але ёсць моманты цішыні, яны будуць ужо і сёння. Не трэба іх баяцца. Каб астацца сам-насам з думкамі сваімі, са сваім сэрцам, каб сапраўды менавіта ў гэтай цішыні пачуць голас Пана Бога. Патрэбная нам гэтая цішыня. Без цішыні няма малітвы. А малітва – гэта голас Божы да кожнага з нас. Без малітвы няма слухання. Звярніце ўвагу, што малітва – гэта дыялог. Дыялог Бога з чалавекам, дзе першым дыялог пачынае Бог. Гэтага хочам такой малітвы вучыцца. Не мы першыя, але менавіта Бог першы прамовіць, а мы адкажам. І гэта таксама будзе дыялог. Без цішыні няма малітвы, без малітвы няма слухання, а без слухання няма навяртання. Не хочам такімі самымі вярнуцца пасля пілігрымкі дадому. Будуць мазалі, будуць, можа, суперзагар будзе, а можа і супермоцны загар. Але, вядома, зменіцца нашае цела. Будуць баліць косці, мышцы нашыя. Але хочам, каб навярнулася нашае сэрца. Менавіта, калі будзе сэрца поўнае Бога, а гэта абазначае навяртанне, толькі тады мы зможам адказаць дзейсна на той заклік, які чуем ад Хрыста: ідзі і аднаўляй, адбудуй мой касцёл. Адбудова касцёла пачынаецца з кожнага з нас. Лёгка сказаць, гэта святары павінны быць лепшымі, гэта моладзь павінна вярнуцца да касцёла, грамадства павінна звярнуцца. І мы заўсёды знойдзем некага крайняга, калі глядзім аб'ектыўна на касцёл і бачым, што ён не зусім такі святы, які павінен быць. Шукаем прычыны, і найчасцей гэтая прычына ў іншым. А можа, структуры трэба памяняць і гэтак далей. Езус сёння пытаецца ў кожнага з нас: што ты зробіш для майго касцёла? Што ты зробіш для майго касцёла? Не шукай адгаворак, не перакладай адказнасці на іншых, але ты вазьмі, закашы рукава і зрабі для касцёла. Адкрый сваё сэрца. Бо адбудова касцёла пачынаецца з навяртання сэрца кожнага з нас. Менавіта з гэтага пачынаецца сапраўднае абнаўленне, не з крытыкі, не з асуджэння, не з нараканняў, але з асабістай вернасці Пану Богу. Гэта хочам сёння пачуць. Адкінуць усё тое, што нас аддаляе паміж сабою. Калі мы сапраўды, бачучы некае зло, крытыкуем, асуджаем, наракаем, але самі нічога не робім. Самі нічога не робім. Такі быў святы Францішак. Ён таксама ведаў той час, калі ён быў у касцёле, што касцёл не быў святы. Гэта быў вельмі цяжкі час. Так сапраўды нікому не залежала на дабру касцёла. Людзі, таксама духоўныя, яны нажываліся з дабра касцельнага, выкарыстоўвалі людзей, каб сапраўды толькі здабываць некае для сябе добрае жыццё. Ніхто не клапаціўся пра святасць. І гэта ўсё выдавалася па-людску, кіруецца да таго, што ўсё гэта разваліцца па-людску. Святы Францішак, ён зразумеў, што калі ты сам ад сябе не пачнеш, нічога не зменіцца. Гэта нашая стратэгія. Не толькі бачыць, не толькі глядзець, але сапраўды вельмі глыбока асабіста аднаўляць сябе, сваё сэрца, сваю душу. Калі стане свяцейшым адзін чалавек, касцёл ужо стане лепшым. Калі я стану свяцейшым, касцёл стане лепшым. Калі стане свяцейшай адна сям'я, касцёл ужо будзе мацнейшы. Калі мая сям'я стане больш свяцейшай,
будзе мацнейшы касцёл. Калі стане свяцейшай і вярнейшай Богу адна парафія, свет ужо будзе іншым. Кожны з нас прадстаўнік сваёй супольнасці, сваёй парафіі, молімся за іх, але просім таксама, каб мы вярталіся да гэтых нашых супольнасцей іншымі, сапраўднымі будаўнікамі. Не толькі крытыкамі, альбо тымі, которые скажуць, мы прайшлі, мы здабылі некі элемент сваёй святасці, а вы слабакі. Не, хочам дапамагаць. Бачучы патрэбы іншых, дапамагаць вельмі асабіста і вельмі прыгожа. Аб гэтым мы будзем разважаць у наступныя дні. Як канкрэтна, у якіх абшарах увайсці, каб дапамагаць адбудаваць святы касцёл. На заканчэнне гэтай канферэнцыі варта задаць сабе некалькі простых пытанняў. Ці чую я сёння голас Бога? Ці гэты голас я сёння пачуў? У касцёле, у часе крочання, у часе гэтай канферэнцыі? Ці я пачуў голас Божы? Ці я хачу пачуць голас Пана Бога? Магчыма, Христус ужо даўно кліча кожнага з нас, мяне, да навяртання, да прабачэння, да малітвы, да служэння, да новага этапу жыцця. А я нейкім чынам адхіляюся, уцякаю, не хачу гэтага пачуць, адкладаю на патом, перакладаю, можа, на іншых. Праблема не ў тым, што Бог маўчыць, праблема ў тым, ці гатовы я адказаць. Ці гатовы я адказаць Пану Богу. Так як калісьці адказаў Самуіл, гавары, пане, бо слуга твой слухае. Так як калісьці адказалі апосталы жыццём сваім, даверыліся і пайшлі за Езусам Христом. Так як калісьці адказаў святы Францішак сваім навяртаннем, сваёй дарогаю да святасці. Дарагія браты і сёстры, няхай гэтыя словы будуць для нас заахвотаю, каб сапраўды вельмі глыбока перажыць гэты час, который перад намі. Бог прамовіць, каб мы мелі адкрытыя сэрцы і пачулі Яго слова, і сапраўды увайшлі ў будаванне нашага касцёла з той сілай, з тым пакліканнем, якое нам дае. Пане Езу, просім Цябе, адкрый мае вушы на Твой голас. Навучы мяне слухаць Цябе сярод шуму сучаснага свету. Дай мне адвагу адказаць на Твой заклік і стаць жывым каменем Твайго касцёла. Няхай гэтыя дні пілігрымкі нашых рэкалекцый у дарозе дапамогуць нам наблізіцца да Цябе і адкрыць Тваю святую волю ў нашым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Дзякуй вам сардэчна за ўвагу.